Мая песня і збаўленне, вечны Валадар, усемагутны Гасподзь мой, ім я адшукаў, чаго прагнула сумленне, мне руку падаў, шлях да неба паказаў. Езус, наша вызваленне, смерць Яго адкупіла нас. Кроў Яго наша ачышчэнне. Езуса славім кожны час. Езус моц мая, мая песня і збаўленне, вечны Валадар, усемагутны Гасподзь мой, ім я адшукаў, чаго прагнула сумленне, мне руку падаў, шлях да неба паказаў. Езус нам дае збаўленне, Езус нам дае спакой, да Яго ўсё свае маленне, Езуса славіць голас мой. Езус, Моц мая, мая песня і збаўленне, вечны Валадар, усемагутны Гасподзь мой, ім я адшукаў, чаго прагнула сумленне, мне руку падаў, шлях да неба паказаў. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Як кожны аўторак збіраемся на святой Імшы і даручаем усе нашы інтэнцыі добраму Богу праз заступніцтва святога Арханёла Міхала. У гэтых інтэнцыях, якія былі прачытаны перад святой Імшой, адпраўляю святую Імшу. Таксама асаблівым чынам молімся аб ласцы здароўя для айца святога Францішка. Каб годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за ўсе нашы грахі. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Божа, Ты хочаш прабываць у сэрцах праведных і шчырых. Учыні, каб мы, дзякуючы Тваёй ласцы, сталі годным месцам Твайго прабывання. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Быцця. Убачыў Пан, што вялікае зло людзей на зямлі, і што ўсе задумы сэрцаў іхніх увесь час скіраваны толькі на зло. І пашкадаваў Пан, што стварыў чалавека на зямлі, і засмуцілася ягонае сэрца. І сказаў Пан: «Я сатру з паверхні зямлі чалавека, якога стварыў, як чалавека, так і жывёл, паўзуноў і птушак нябесных, бо шкада мне, што я стварыў іх». Толькі Ной знайшоў ласку ў вачах Пана, і Пан сказаў Ною: «Увайдзі ты і ўвесь дом твой у каўчэг, бо я ўбачыў, што адзін ты справядлівы перада мною сярод гэтага пакалення. З усіх чыстых жывёл вазьмі па сем пар самцоў і самак, а нячыстых жывёл па дзве пары самцоў і самак, а з птушак нябесных па сем пар самцоў і самак, каб захавалася іх патомства для ўсёй зямлі. Бо праз 7 дзён я спашлю на зямлю дождж на 40 дзён і 40 начэй, і сатру з паверхні зямлі кожную жывую істоту, якую стварыў я». Ной зрабіў усё, што загадаў яму Пан, і праз 7 дзён воды патопу хлынулі на зямлю. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Пан благаслаўляе свой народ спакоем. Пан благаслаўляе свой народ спакоем. Аддайце Пану, сыны Божыя, аддайце Пану хвалу і слаўце Яго магутнасць. Аддайце хвалу імені Ягонаму, у святыні праслаўляйце Пана. Пан благаслаўляе свой народ спакоем. Голас Пана понад водамі вялікімі. Голас Пана моцны, голас Пана поўны велічы. Пан благаслаўляе свой народ спакоем. Загучаў Бог велічы, і кожны ў святыні Ягонай кажа: «Хвала». Пан прабываў над патопам, Пан, як валадар, трываць будзе вечна. Пан благаслаўляе свой народ спакоем. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Калі хто любіць мяне, той захоўвае слова маё, кажа Пан. І палюбіць таго Айцец мой, і прыйдзем да яго. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Марка. Слава Табе. У той час вучні Езуса забыліся ўзяць хлеба і мелі з сабой у чаўне толькі адзін бохан хлеба. Тады Езус загадаў ім: «Глядзіце, сцеражыцеся закваскі фарысейскай і закваскі Ірада». А яны разважалі між сабою, што не маюць хлеба. Пазнаўшы гэта, Езус сказаў ім: «Чаму разважаеце, што не маеце хлеба? Няўжо не заўважаеце і не разумееце? Ці яшчэ зацвярдзелае сэрца ваша? Маеце вочы і не бачыце, маеце вушы і не чуеце. Ці не памятаеце, калі я разламаў пяць хлябоў на 5000, колькі поўных кашоў рэштак сабралі вы? Яны адказалі яму: 12. А калі я разламаў сем хлябоў на 4000, колькі поўных кашоў рэштак сабралі вы? Адказалі яму: 7. І сказаў ім: Усё яшчэ не разумееце? Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Калі глядзець на штодзённасць, то найчасцей чуецца, ну і, можа, і сам у жыцці таксама гэта адчуваю, што найбольшую цноту, якую трэба Пана Бога прасіць, гэта цярплівасць. І менавіта сёння мы чуем пра гэтую цярплівасць, якую сам дзесьці мае Езус Хрыстус, які сапраўды так літуецца над сваімі вучнямі, якія, можа, і не разумеюць усяго, можа, не хочуць яшчэ ўсяго зразумець, можа, думаюць аб тым, што толькі іхнія думаюць аб тым, што паесці, такія простыя рэчы. Але таксама Пан Бог сёння нам дае канкрэтныя фрагменты, якія сапраўды хочуць паказаць, што Божая цярплівасць, яна бясконцая, але мы павінны памятаць, што таксама і мы павінны будзем адказаць за свае ўчынкі перад Ім, бо Бог міласэрны, але і справядлівы. І найбольш прамаўляюць да чалавека часамі такія моцныя словы, на якія павінен сапраўды звярнуць увагу, якія сапраўды, можа, нават і павінны не раз аж патрэсці чалавека, каб ён дагадаўся, што чыніць. І гэтыя словы сёння мы маем у першым чытанні. Убачыў Пан, што вялікае зло людзей на зямлі, і што ўсе задумы сэрца ў іхнія увесь час скіраваны толькі на зло. І пашкадаваў Пан, што стварыў чалавека на зямлі, і засмуцілася ягонае сэрца. І сказаў Пан: Я сатру з паверхні зямлі чалавека, якога стварыў, як чалавека, так і жывёл. Моцнае слова. І так сёння, так чытаючы на іх, думаю: ну куды ж ты, чалавеча, ідзеш? Маеш і гісторыю, маеш Біблію, адкрывай і чытай. І пагэтаму сёння для нас сапраўды вялікі шанс і вялікая надзея, бо далей мы чуем пра Ноя, пра чалавека святога, справядлівага, якога Пан Бог пашкадаваў. І мы сапраўды маем шанс, каб толькі аддаць, даверыцца ўсім сэрцам Пану Богу, які зробіць сапраўды шмат і нам прабачыць, які таксама апякуецца намі так шмат, што столькі нам хлябоў можа штодзённа даць, а столькі ўжо даў ласк, пра якія мы, можа, часамі забываемся. Поэтому сапраўды Бог цярплівы, бо Ён мае адну дасканалую цноту — любоў, любіць нас і хоча, каб мы таксама памяталі аб гэтым і жылі як сапраўдныя дзеці Божыя. Амэн. Падзякуем Богу за дары Яго дабрыні і ўзнясём да Яго праз пасрэдніцтва Езуса Хрыста малітвы аб патрэбах Касцёла і ўсяго свету. Молімся за святы Касцёл, каб у пакорным служэнні усім людзям умацавала яго заступніцтва святога Юзафа. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за супрацоўнікаў дабрачынных арганізацый, каб міласэрны Бог даў ім патрэбныя сілы для далейшай працы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянаў, якія занядбалі рэлігійныя абавязкі, каб яны зразумелі, што Бог чакае іхняга навяртання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей бяздомных і пазбаўленых бацькоўскай апекі, каб знайшліся людзі, якія б замянілі ім бацькоў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут сабраных, каб мы ніколі не забывалі дзякаваць Богу за ласкі, якія мы атрымліваем ад Яго. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Даручаем добраму Богу праз заступніцтва святога Арханёла Міхала усе інтэнцыі, у якіх адпраўляецца святая Імша. Молімся аб супакоі ў свеце, просім аб ласцы здароўя для Айца Святога Францішка. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, Ты з міласэрнасці сваёй заўсёды выбаўляеш нас ад усялякага зла. Выслухай нашыя просьбы і май нас у сваёй апецы праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Обнови мою надею, запали во мне любовь, Пане, дай живую веру, как ей жить слуга мой Бог. Я знаю, ты любишь меня, я знаю, ты чуешь меня. Мой Иисус, являйся со мной, живи во мне. Я знаю, ты любишь меня, я знаю, ты чуешь меня. Мой Иисус, являйся со мной, живи во мне. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Просім Цябе, міласэрны Божа, няхай гэтая ахвяра нас ачысціць і адновіць, і забяспечыць вечную ўзнагароду тым, хто выконвае Тваю волю, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ад Цябе паходзіць усё, што ёсць на свеце, і па Тваім слове змяняюцца поры года. Ты стварыў чалавека на сваё падабенства і падпарадкаваў яму гэты дзівосны сусвет і ўсё, што яго напаўняе, каб ад Твайго імя людзі панавалі над усім стварэннем і праслаўлялі Цябе ў Тваіх справах, праз Хрыста Пана нашага. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх. Зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего пришествия в хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Арханёлам Міхалам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку. Бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Амэн. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Амэн. Цела Хрыста. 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 До нас на алтарь, каб стаць нам пажывай, дае сябе ў дар. Наш Пан, добры пастыр, прытулак слабым, дае літасціва у сэрцы сваім, любоўю святою лагодзіць наш боль. І сум разганяе надзеі святло. Наш Пан міласэрны, ён нам прамень з неба шле у даліну пакут, каб шлях чалавеку добром асвятляць, у сэрцах па небе тугу абуджаць. Наш Пан праслаўлёны, да нас ён ідзе, нясе супакой, суцяшае ў бядзе, по свету збаўлення з грахоў нас абмы, і моцай сваёю ад злога укрый. Наш Пан хлеб нябесны між намі жыве, ён сумным надзею і радасць дае, пакорна сыходзіць да нас на алтар, каб стаць нам пажывай, дае сябе ў дар. Молімся. Узмоцненыя дарам эўхарыстычным, просім Цябе, Божа, каб мы заўсёды прагнулі гэтага хлеба, які дае нам жыццё сапраўднае, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. О найсвяцейша, Госція, вядзі нас да нябесных брам, трывожаць моцы нас варожыя, успамажы нас, дай сілу нам, адзіны ў Тройцы, Бог святы, Табе хвала ва ўсе вякі, калі закончыцца наш шлях зямны, у валадарства сваё прымі. Амэн. Божа, прыйдзі мне на дапамогу. Пане, паспяшы мне на паратунак. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору Серафімаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору Серафімаў, запаліў нас, Пане, полымя дасканалай любові. Амэн. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору Хэрувімаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору Хэрувімаў, удзялі нам, Пане, ласку адрачэння ад граху, каб мы крочылі шляхам хрысціянскай дасканаласці. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лона Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лона Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору трону, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору тронаў, улі, Пане, у сэрцы нашы дух сапраўднай і шчырай пакоры. Аминь. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору панавання, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору панавання, дай нам, Пане, ласку панавання над нашымі пачуццямі і адхілі ад нас дрэнныя жаданні. Аминь. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору валадарства, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору валадарства, захавай, Пане, душы нашы ад пастак і спакусаў злога духа. Аминь. Отче наш, который каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору Магутцаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору Магутцаў, дай нам, Пане, перамогу ў спакусах і збаў ад злога. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору Княства, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору Княстваў, напоўні нас, Пане, духам сапраўднай і шчырай паслухмянасці. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору арханёлаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору арханёлаў, адары нас, Пане, вытрымкай веры і ў добрых учынках, каб мы змаглі дасягнуць хвалы ў небе. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору анёлаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору анёлаў, учыні, Пане, каб мы, дзякуючы іх апецы ў зямным жыцці, дайшлі да хвалы вечнай у небе. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне святога Арханёла Міхала. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. На ўшанаванне святога Арханёла Рафала. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. На ўшанаванне святога Арханёла Габрыэля. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. На ўшанаванне святога Анёла Ахоўніка. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Найслаўнейшы князю, святы Арханёле Міхале, зверхнік войскаў нябесных, абаронца душаў, пераможца злых духаў, велічны слуга каралеўскага дому Божага, сваёй нябеснай дасканаласцю і моцаю ратуй ад злога нас, тых, хто з даверам просіць Тваёй абароны і апекі. Учыні, каб мы пад крыламі Тваёй надзвычайнай і штодзённай апекі ішлі наперад, верна служачы нашаму Богу. Прыбудзь, святы Арханёле Міхале. На дапамогу народу Божаму. Молімся. Усемагутны вечны Божа, які ў сваёй дабрыні і міласэрнасці дзеля збаўлення ўсіх людзей выбраў святога Арханёла Міхала князем свайго Касцёла. Дазволь, просім, каб гэты святы Арханёл сваёй дабрачыннаю правіцаю вызваліў нас ад усіх ворагаў нашых, як тых, якія цяпер нас абступілі, так і тых, якія ў хвіліну смерці падсцерагаць нас будуць. Няхай ён правядзе нас перад аблічча велічы Тваёй, праз заслугі Езуса Хрыста, Пана нашага. Амэн. Таямніцу сакрамэнта Усваляем шчыра праз пісьмо старое права, Божа новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе, Богу вечнаму Тройцы, праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраменце пакінуў нам успамін свае мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго цела і крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Святы наш Міхале, малітвы да Бога ўзнясі, ратуй гару зіму захвалі, моцаю Божай зло разграмі. Заступнік святы наш Міхале, малітвы да Бога ўзнясі, ратуй гару зіму захвалі, моцаю Божай зло разграмі. Заступнік святы наш Міхале, малітвы да Бога ўзнясі, ратуй гару зіму.